3 ліпеня адносіцца да шэрагу тых датаў, якія былі пераняты яшчэ з такого пантэону часоў БССР, паколькі гэта яшчэ святкавалася і ў тыя часы, як дзень вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. І ўжо потым, але гэта не мела такога нейкага статусу дзяржаўнага свята, агульнадзяржаўнага свята. І цалкам зменены быў сэнс гэта мерапрыемства ўжо ў лукашэнкаўскай Беларусі, калі яно было адаптавана ў якасці замены Дню незалежнасці, паколькі для Лукашэнкі прынцыпова было такое зачысціць публічную прастору ад усіх напамінаў пра пачатак 90-х гадоў, якія ён успрымаў заўжды як траўматычна, а сябе рэпрэзентаваў як такога валадара, які навёў парадак нарэшце і вярнуў краіну са стану хаосу да стану парадку. І ў такім плане вось змена святкавання Дня незалежнасці зноў жа мела і прызначэнне вось яшчэ раз ліквідаваць усё тое, што нагадвае пра пачатак 90-х. Але яно набыло ўжо сэнс звязаны з такой легітымацыяй вось той новай дзяржавы, таго сацыяльна-эканамічнага і палітычнага ладу, які будаваўся ўжо пры Лукашэнку, і ў значнай ступені нават зніклі пачатковыя асацыі. І нагадваю, што арыгінальна гэта свята, якое кажа пра дзень вызвалення Беларусі ад нацыстаў, так? Таму што вызваленне сталіцы, яно аўтаматычна пераносіцца на ўсю рэспубліку. Але для Лукашэнкі это стала як дзень незалежнасці, то есть это фактычна тое, што як галоўнае свята дзяржавы, і таму мы нават можам заўважыць такую змену значнасці, напрыклад, для Дня перамогі 9 мая, якое падавалася б больш важнейшае, калі мы апіраемся на вось гэта уяўленне пра вялікую адчынную вайну, што дзень перамогі это больш галоўнае свята. Але мы можам заўважыць, што дзень незалежнасці ўжо ў лукашэнкаўскай Беларусі становіцца больш прыярытэтным. Па некалькіх параметрах мы это можам заўважыць. Самае проста гэта парад, паколькі дзень перамогі з парадам праводзіцца толькі раз на 5 гадоў у юбілейныя даты, а так звычайна гэта абмяжоўваецца такім урачыстым шэсцем да плошчы перамогі, складаннем кветак да манумента і мітынгам, так? У той час, як у іншыя гады парад адбываецца менавіта на Дзень незалежнасці, і гэта зноў жа прываблівае большую аўдыторыю, паколькі чым больш маштабны эфектнае відовішча, адпаведна, тым больш людзей збіраецца, і мы можам заўважыць, што менавіта на святкаванні Дзень незалежнасці збіраецца найбольш масавая аўдыторыя. То есть бачым, што у якасці такіх нейкіх прыярытэтаў Дзень незалежнасці пераважае над Днём перамогі. І зноў жа тады яшчэ адна рыса гэта свята, это тое, што яно ўжо становіцца такім паказальнікам дасягненняў народнай гаспадаркі, тых здзяйсненняў, якія дасягнула Беларусь ужо пад кіраўніцтвам Лукашэнкі, і таму мы можам заўважыць, што на тых парадах досыць вялікае месца займае такія рэчы, якія здавалася б нелагічныя, калі мы кажам пра тое, што это дзень вызвалення Мінска арыгінальна. Так, то есть тады неяк смяяліся, што аднойчы завод Керамін там нават вывозіў паказваць сваю прадукцыю, унітазы, і прычым тут гэта да дня вызвалення. Але калі мы разумеем, што это такое мерапрыемства, якое павінна паказаць такія нейкія дасягненні народнай гаспадаркі, то тады гэта ўсё зразумела. Іншая рэч, што адбываецца ў гэтым годзе, мы можам заўважыць ўсё ж такі значны мілітарысцкі ухіл.
паколькі ўжо нават з тых анонсаў, якія робяцца дзяржаўным СМІ, мы бачым, што галоўны націск робіцца на прысутнасць вайсковай тэхнікі, на дэманстрацыю такой мілітарысцкай магутнасці Беларусі. І гэта паказвае, ну, наколькі зноў жа зараз зменены акцэнты, што зараз успрымаецца сітуацыя як больш такая блізкая да вайны, і адпаведна Дзень незалежнасці ўжо мусіць сведчыць таксама пра баяздольнасць Рэспублікі Беларусь. 27 ліпеня гэта сапраўды адсылае да таго, што Рэспубліка Беларусь стала суверэннай дзяржавай у сувязі з развалам Савецкага Саюза, так, і выхадам адтуль. І Лукашенка заўжды дэманстраваў сябе як там ледзьве не адзіны чалавек, які выступаў супраць гэтага акту, супраць таго, каб Беларусь выходзіла з Савецкага Саюзу. Мы, дарэчы, ніякім чынам не можам пацвердзіць, ці гэта было сапраўды так, паколькі галасаванне было таемным, і толькі застаецца давяраць Александру Григоровичу, але мы ўжо неаднойчы пераконваліся, што гэта не варта цалкам давяраць яго словам. І бачым, што тут таксама ёсць семантычны зрух, паколькі, ну, калі мы кажам пра 91 год, то там зразумела, чаму мы кажам пра незалежнасць. Таму што быў Савецкі Саюз, і ўсё ж такі, ну, правы БССР там у значнай ступені былі абмежаванымі, так? То есть это все роўна была ну, досыць унітарная дзяржава і толькі з некаторымі прыкметамі аўтаноміі, якія даваліся для, ну, для савецкіх рэспублік, у першую чаргу. У той час, ну, ўсё ж такі Рэспубліка Беларусь, пры ўсіх там пытаннях, але гэта, ну, суверэнная дзяржава, якая прызнаецца і міжнароднай супольнасцю ўсё ж такі як незалежная рэспубліка. І 27 ліпеня гэта, ну, в прынцыпе, дзень незалежнасці ўспрымаецца арганічна, хаця, ну, мы таксама можам сказаць, што ёсць яшчэ і такая палітычная традыцыя, якая адсылае да Дня волі, пра тое, што ўсё ж такі упершыню незалежнасць Беларусі была абвешчана 25 сакавіка 1918 года, хаця зноў жа цяжка сказаць, каб гэта была рэальнай незалежнасцю ў адрозненне ад 91 года. Вось, паколькі тады былі куды больш складаныя гістарычныя ўмовы. Калі мы кажам пра незалежнасць 44 года, то это неяк гучыць трошку дзіўна, так? Таму што сапраўды гэта было б арганічна назваць днём вызвалення. Так, паколькі была нацысцкая акупацыя, нацыстаў выбілі, і, ну, гэта як бы выглядае як дзень вызвалення. Чаму і тое, што это сталі называць, ну, то есть, што это свята ператварылася ў дзень незалежнасці, то есть это хутчэй, ну, нейкі, ну, неадпаведнасць пачатковаму сэнсу гістарычнай падзеі. То есть это тое, што як бы мы можам назваць такой палітычнай запатрабаванасцю. Вось трэба было такое свята, мы яго туды перасунулі, змянілі, і ніхто нават як бы не звяртае ўвагі на тое, што, ну, вот, это ж, ну, па сэнсу это зусім іншае свята, яно не павінна называцца днём незалежнасці, паколькі гэта пра іншае, так? Это, ну, таксама як бы важная дата, это важнае свята, дзень вызвалення, але, ну, гэта не мае дачынення да дня незалежнасці. Трэба казаць пра, ну, такія традыцыі святкавання, тому што ўсё ж такі, калі мы звернемся, ну, як мінімум да таго, як это азначалася ў Савецкім Саюзе, ну, бо, ну, дзень вызвалення Беларусі это, ну, не арыгінальнае свята, так? То есть это існавала і ў іншых савецкіх рэспубліках, і там ўсё ж такі вот у якасці, ну, нейкага уніфікаванага правіла было прынята, што гэта святкуецца па дню вызвалення сталіцы. Таму што, ну, зноў жа, як бы могуць быць розныя параметры, як мы можам лічыць вызваленне. То есть, ці калі была, напрыклад, вызвалена апошняя кропка, там, ці яшчэ штосьці ўзяць у якасці такого класіфікатара. Але, ну, у савецкай такой мемарыяльнай традыцыі было замацавана, што гэта лічыцца па вызваленні сталіцы. Ну, і я могу сказаць, што я нічога не бачу тут дрэннага, так? То есть, это, в прынцыпе, лагічна. Так? І, то есть, як бы, што святкавалася, як бы, у БССР 3 ліпеня як дзень вызвалення БССР ад нацыстска-фашысцкіх захопнікаў, то гэта, в прынцыпе, выглядае, ну, арганічнай такой нейкай мемарыяльнай традыцыяй.
Але тое, што як бы гэта стала ўжо днём незалежнасці, вось тут я бачу такі, ну, палітычны зрух, які, ну, не цалкам матываваны, а хутчэй тлумачыцца вось рэальна такой неабходнасці Лукашэнкі як бы стварыць нейкае зручнае свята, якое б магло дэманстраваць дасягненні Беларусі пад яго кіраўніцтвам. Для мяне ўсё ж такі нават больш важным з'яўляецца свята 25 сакавіка, дзень волі, таму што, ну, гэта такая гістарычная традыцыя. Гэта пра можна сказаць, пра нейкія летуценні купкі людзей, але гэта тое, што паклала запуск, ну, рэальнаму працэсу дзяржаўнага будаўніцтва ў нашым рэгіёне, што па выніку прывяло да ўтварэння Рэспублікі Беларусь. Гэта, ну, калі ты не робіш першых крокаў, то і далейшага не будзе, так? І 25 сакавіка былі зроблены такія вельмі важныя крокі як бы па фармуляванню ідэі ну, незалежнай суверэннай Беларусі. І таму як бы для мяне, як чалавека, якога пагружаны ва всю традыцыю, то, што важна пераемнасць, важна опираться на плечи тых, хто шоў да цябе. То есть я лічу, што 25 сакавіка это, ну, мабыць, самае важнае свята, якое звязана з незалежнасцю Беларусі. З іншага боку, 27 ліпеня гэта сапраўды адсылае ўжо да рэальных гістарычных падзей і да сапраўднага такого суверэнітэту Беларусі, і таму ну, яно мяне не ўклікае такіх нейкіх эмацыйных пачуццяў у адрозненне 25 сакавіка, але як бы я лічу, што ну, як бы ў палітычным календары гэта цалкам мае месца быць. Як бы 3 ліпеня, ну, як бы я не тасамляю сябе вось з гэтай палітычнай традыцыі Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам Александра Лукашенка, як бы, потому што як бы, мне гэта чужое па каштоўнасцях. Як бы для мяне гэта свята, якое хутчэй сапраўды асылае да таго, як это азначалася ў БССР, таму што там ўсё ж такі была нават свая ўласная мемарыяльная традыцыя памяці пра Вялікую Адчынную вайну, і вельмі важная, так, таму што это была партызанская рэспубліка, як бы, і не толькі таму, што быў масавы ўдзел як бы насельніцтва Беларусі, пра гэта яшчэ дарэчы можна спрачацца, як бы там, але хутчэй таму, што пасля вайны праз некаторы час да ўлады прыйшоў так званы партызанскі клан, то есть ну, тыя людзі, якія узначальвалі партызанскія атрады, вось як бы ёсць вельмі добрая кніжка Майкла Урбана пра тое, як фармавалася беларуская партыйная эліта, і ўжо як бы свайго апагею гэта дасягнула пры Пятры Машэрава, калі вось былі створаны асноўныя мемарыялы, Хатынь, Курган славы, Мінск нарэшце атрымаў статус горада-героя, і вось гэта таксама ну, такая важная і значная мемарыяльная традыцыя, звязаная з вайною, і яна жывая, так, тому што яе стваралі, за яе змагаліся тыя, хто непасрэдна прымаў удзел у гэтай вайне. Зараз мы бачым, што это таксама паступова адвальвіруецца, разбураецца. Вот, без всякіх шкадаванняў, напрыклад, знеслі будынак музея Вялікай Адчыннай вайны, які быў каля Кастрычніцкай плошчы, ну, таму што як бы, гэта месца не адпавядала ўжо актуальным патрабаванням, і зараз мы там бачым ну, камерцыйную забудову. То есть, і як бы, вось, дзяржава, якая апеліруе да таго, што мы захоўваем памяць пра вайну, яна як бы, вот, спакойна нівеліруе, знішчае тое, што было як бы, створана ў БССР, як бы, і мне падаецца, што нават гэта такая трансфармацыя свята 3 ліпеня, это таксама ў некаторай ступені дэвальвацыя таго, што было зроблена ў БССР.